Хвала Христу, поважаемые телеглядачи, дорогие братья и сестры. Это телепрограмма «Радость Евангелия». Сегодня с вами буду я, ксюнц Марек Занилский, викарий парафии Узвижения Святого Крыжа у Лиди. Сегодня в костеле мы переживаем четвертую, остатнюю неделю Адвенту. И на сегодняшнюю неделю литургия слова дает наступный урывок из читания Святого Евангелия по воле Матфея. Таким было нарождение Иисуса Христа. После заручена у мати Его на Марии с Юзефом, перш чем начали жить разом, и она зачала Духа Святого. Юзеф же, муж ее, будучи справедливым и не хочучи знеславить ее, хотел потаемно отпустить ее. Коли он надумал это, вось анёл пана з'явился ему у сне и сказал: «Юзефе, сыне Давида, не бойся принять Марию, жонку твою, бо тое, что народилось у ёй, есть от Духа Святого. И она ж народит сына и даси ему имя Иисус, бо ён збавит народ свой от ягоных грехов». А все это сталося, как сбылося сказание пана, сказанное паном про пророка, який каже: «Вось дева зачне и народит сына, и дадут ему имя Эммануэль, что означает «С нами Бог». Обудившись от сну, Юзеф зрабил, як загадал ему анёл пана, и принял жонку свою». Дорогие браты и сестры, не так и шмат дзён уже отделяет нас от вигилии Божьего нараджэння. Коли мы зберемся на супольной евхаристичной литургии, как разом тешится таемница избавления, кая открывается у Иисусе Христе. Мы отчуем радостную атмосферу, коли у коле родных и знакомых будем делиться оплаткой, выказываючи при этом віншаванні найлепшие пожаданні. До этого моменту засталося зусім не шмат часу. Однако теперь, покуль мы еще чакаем свята Божьего нараджэння, поразважаем над некоторыми пытаннями. Як на нас паўплывал час сёлетняга адвенту? Ці змаглі мы адкрыць штосьці новае ў плане веры, тое, што нас набліжае да Бога і дапамагае нам лепш разабрацца ў сабе, а так само лепше зразуметь іншого человека? Ці были мы готовы отказать Богу так на Его заклик до навертання, на слова, якія з'являються для нас доброй задумой и стимулом: «Покайтесь, або наблизилось володарство небесное»? Ці сприйняли мы гэты заклик, то як? Як мы використали и використовуем гэты час радостного чакання прыйсця Збавителя? Ці усведомляем мы великую таємницу, якая отбывается в гэты час? Вось шэраг пытанняў, на якія карысна было б дать отказ. Не павярхоўны, але сапраўдны, свядомы отказ. Бо толькі так мы зможам лепш падрыхтавацца і перажыць святы Божага нараджэння. Мы дачакаемся іх і будзем разам з найсвяцейшай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, з усім трыумфуючым касцёлам раздзяляць гэтую радасць, сузіраючы вачыма свайго сэрца, Езуса ў яслях, які здольны перамяніць не толькі логіку ўсяго свету, але перадусім канкрэтне мяне і кожнага з нас. Гэты час, які аддзяляе нас ад Христовага нараджэння, з'яўляецца часам падрыхтоўкі і часам асабліва Божага благаслаўлення. Словы, якія мы сёння чулі, чуем у псальме, адкрываюць нам гэтую праўду. Хто ўзыдзе на гару Пана і хто стане на святым месцы ягоным? Той, у каго рукі бязвінныя і чыстае сэрца, хто не схіляў душы да марнасці. Ён атрымае благаслаўленне ад Пана і ўзнагароду ад Бога свайго збаўцы. Дарагія браты і сёстры, гэтыя словы не толькі ўпрыгожваюць літургію слова, якую мы чуем падчас сённяшняй нядзелі. Яны выразна указваюць нам не толькі, як у часе адвенту рыхтавацца да прыйсця збаўцы,
але даюць пэўны накірунак, праграму хрысціянскага жыцця для таго, каб мы імкнуліся ў ім шукаць і адкрываць Божую прысутнасць. Это вельмі важны аспект нашага хрысціянскага жыцця – адкрыць ў ім Божую прысутнасць. Калі мы прызнаём аўтарытэт Бога, ставячы яго на першае месца ў сваім жыцці, калі шануем яго запаведзі і адчуваем у сэрцы, што Пану належыць зямля і свет, і што гэта ён заснаваў і ўмацаваў яго, то мы ўсведамляем яго асаблівую прысутнасць у нашым жыцці. Пра гэта кажа свет і ўсё наваколле, і нашая прысутнасць у гэтым свеце прамаўляе не менш. Не трэба быць вучоным чалавекам, каб у гэтым пераканацца. Паспрабуем выкарыстаць кожную дробную нагоду, каб адчуць, што Бог з намі, што ён Эмануэль, які асабіста ўваходзіць у жыццё кожнага, цалкам напаўняючы яго сабою. У час адвенту, які яшчэ трывае, мы можам праз шчырую малітву засяродзіцца на Езусе, які хутка народзіцца ў нашых сэрцах. А значыць, мы маем час, каб яшчэ раз нагадаць сабе, у каго я веру і кім для мяне з'яўляецца Бог. Бо калі мы чакаем нараджэння Бога ў нас, у нашых сем'ях, то несумненна жадаем адкрыць, хто ён такі для нас. І ў гэтым нам сёння дапамагае літургія слова, якая чарговы раз адкрывае праўду, кім для нас з'яўляецца Езус, які прыходзіць на свет. Святы апостол Павел падкрэслівае, што Бог, які прыходзіць, з'яўляецца Божым сынам, патомкам Давіда, даўгачаканым месіяй, што прыходзячы Бог народзіцца з Панны Марыі, каб збавіць свой народ ад грахоў. Дарагія браты і сёстры, найбольшы доказ Божай любові знаходзіцца ў таямніцы Божага нараджэння, якое мы ўсе разам чакаем і да якога рыхтуемся. Уявіце сабе, Бог забірае нашую непаслухмянасць, нявернасць і наш грэх, каб узамен даць нам прабачэнне, любоў і вечнае жыццё. Які ж незвычайны абмен. Ці належным чынам мы падрыхтаваныя, каб прыняць гэты Божы дар? Ці хочам мы ўвогуле яго прыняць? Нашае жыццё тут на зямлі – гэта своеасаблівы адвент, толькі расцягнуты і ахоплівае звычайна больш часу, чым 4 тыдні літургічнага перыяду. У кагосьці гэты адвент даўжэйшы, у кагосьці ён карацейшы. А самае важнае – умець гэты час добра выкарыстоўваць і ніякім чынам яго не змарнаваць. А каб гэтая падрыхтоўка, чаканне і чуванне у нас атрымалася, то трэба шмат вучыцца, трэба прыкласці нямала сіл і намаганняў. Але самае важнае – мець чыстае сэрца і добрую волю. Ведаю, гэтая справа не з лёгкіх, але гэта таго каштуе. Авалодаўшы майстэрствам у падрыхтоўцы да Божага нараджэння, таксама і адвент нашага жыцця атрымаецца выдатным. Вялікі дзякуй за ўвагу. Хвала Хрысту!